Яшчэ траіх вязняў у Беларусі праваабаронцы прызналі палітычнымі. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» цяпер у нашай краіне 876 палітвязняў. У Беларусі 21 гадзіна і час на аб'ектыў. У студыі Александр Пуціла. Вітаю. Мігранты распавялі пра зверствы сілавікоў Лукашэнкі. Яны забіраюць сім-карту, пакідаюць цябе ў лесе і гавораць, што трэба ісці. А выжывеш ты ці памрэш, гэта твая праблема. Правальны гандаль, купляем больш, чым прадаем. Калі, напрыклад, Лукашенко бачыць на гэтай лічбы, ён думае, што гэта ўсё рэал-палітык. Юбілей Белапану, але ў змрочныя часы. Зараз лічаць Белапан экстрэмісцкім фармаваннем, які был сад. Кіраўнік НАТО аб'яднаў пад агульную рысую крызісы на беларускай мяжы і на украінскай, пад якою збіраюцца расійскія вайсковыя фармаванні. Самая Украіна рыхтуецца да ўмацавання кардону на мяжы з Расіяй і Беларуссю. Лукашенко з Пуціным зноў праз тэлефон абмяркоўваў крызіс на мяжы, а ў інтэрв'ю BBC прызнаў, што ягоныя службы маглі дапамагаць мігрантам трапіць у Беларусь, але выключна на покліч сэрца, таму пра аніякі арганізаваны трафік людзей не ідзецца. Падарожжа на беларускую мяжу коштам да 15 тысяч еўраў і бясплатная назад у Багдад. Ужо ў далечыні ад беларускіх сілавікоў, якія стаялі за спіной, грамадзяне Іраку распавядаюць, што перажылі. Я правёў у лесе 10 дзён, аж пакуль я не захварэў, моцна захварэў, маё цела ўсё хворае. Нас вярталі праз мяжу ў Беларусь, нас змушалі пераходзіць зноў, перакідвалі ў Літву. Я быў адзін і я вярнуўся. Беларускія вайскоўцы кажуць, што забяруць цябе ў Польшчу, але замест гэтага яны дастаўляюць цябе ў Літву. Яны забіраюць сім-карту, пакідаюць цябе ў лесе і гавораць, што трэба ісці. А выжывеш ты ці памрэш, гэта твая праблема. Яны забралі нашу ваду і выкінулі нас у лес. 460 асобаў. Частка вярнуліся дадому, частка мусяць прайсці лячэнне ў стацыянарах. Запланаваны на сёння новы эвакуацыйны рэйс з раскладу знік. На мяжы надалей застаюцца тысячы мігрантаў. Лагер ля пераходу Брузгі яны пакінулі. У еўрапейцаў сітуацыя першая ў павестцы. У нас пераходны перыяд ва ўрадзе, аднак мы хочам вырашыць бягучыя праблемы. Ёсць трывожныя падзеі, якія датычаць інцыдэнтаў на межах Беларусі з Польшчай, Латвіяй і Літвой, а таксама Расіяй з Украінай. Ёсць неабходнасць у абмеркаванні. Дзяржсакратар НАТО Йенс Столтенберг звязаў сітуацыю на мяжы Беларусі з нарошчваннем вайсковай прысутнасці расійскіх войскаў на мяжы з Украінай. У гэтых праблемаў ёсць адна агульная рыса. Найлепшы спосаб справіцца з імі аб'яднацца. Паўночная Амерыка і Еўропа разам у НАТО у стратэгічнай салідарнасці. Агарадзіцца ад Расіі, а таксама Беларусі, такое рашэнне бачаць цяпер ва ўкраіне, называючы гэта аддзяленнем ад агрэсара. Мы павінныя з вами выразна акрэсліць і закласці ў бюджэт наступнага году неабходныя кошты дзяржаўнай мяжы ў двух крытычна неабходных частках з Расіяй і Беларусі. Украіна гатовая да магчымай сітуацыі прарыву мігрантаў з Беларусі на сваю тэрыторыю. Польшча з 21 лістапада мае намер закрыць для грузавых цягнікоў чыгуначны пераезд у пункце Кузніца-Брузгі. Паведамленне пра гэта атрымалі ў Дзяржаўным памежным камітэце Беларусі. Пад пытаннем выканання шматмільярдных транзітных кантрактаў, у тым ліку ў інтарэсах Кітаю і Расіі. Лукашенко і Пуцін, якія афіцыйна аб'ядналі памежную палітыку, зноў абмяркоўвалі сітуацыю на памежжы. Віну за крызіс Масква звальвала на краіны Захаду, але афіцыйна заявіла, што еўразвяз павінен мець зносіны з Менскам, але без удзелу Расіі. За акіянам жа не сумняюцца. Рэпрэсіі ўнутры Беларусі непасрэдна звязаныя з крызісам на мяжы. Намаганне рэжыму Лукашэнкі скіраванае на тое, каб адцягнуць увагу міжнароднай супольнасці ад жахлівых злоўжыванняў, якія ён працягвае здзяйсняць супраць беларусаў, бяздушна і чалавечна арганізуючы незаконныя міграцыйныя плыні праз свае межы. З падобных прычынаў у сталіцы Літвы прайшла акцыя супраць перамоваў спадарыні Меркель з Лукашэнкам. Толькі ўзмацненне санкцый, толькі пастаўленне таксама ультыматумаў, што калі не будзе скончаны гэты акт тэрора з дапамогай мігрантаў, пакуль не будуць вызвалены все палітвязні, ніякіх перамоваў быць не можа, а толькі ўзмацненне санкцый. Да пратэсту ў Вільні далучыліся таксама расейцы. Сейчас он получает определенные козыри в свои руки. При этом хочу подчеркнуть, что очевидно, что это не только инициатива белорусской стороны.
Я уверен, что столь наглую акцию, такую угрозу системе международной безопасности, системе безопасности Евросоюза едва ли Лукашенко бы рискнул осуществить без поддержки российской стороны. Апозіцыя перасцерагае Еўропу, што размаўляючы з дыктатарам, яна легітымізуе ягоную ўладу. Юлія Цяльпук, Белсат. Паліцыя польскага рэгіёну Падляшша апублікавала відэа з самалёта. А на гэтых кадрах як выглядае цяпер месца на беларускай тэрыторыі, дзе некалькі тысяч мігрантаў ладзілі лагер. Наступнае відэа прапаную паглядзець без каментараў. Со студзеня по кастрычнік Беларусь набыла ў Расіі таваров на 5 мільярдаў долараў менш, чым прадала. А вось з заходнімі краінамі сітуацыя адваротная, паведамляе Нацыянальны статыстычны камітэт. Чаму рэжыму атрымліваецца выгадна гандляваць з палітычнымі праціўнікамі? Ірына Дарафейчук. Беларусь прадае за мяжу менш тавараў, чым набывае, на 1,5 мільярда долараў. Гэтак вынікае са звестак Белстату за 9 месяцаў гэтага года. Паводле статыстыкі, беларускі экспарт у параўнанні з адпаведным леташнім перыядам павялічыўся больш як на 36% і склаў больш за 28 мільярдаў долараў. Рост імпарту склаў 28,5% ці амаль 30 мільярдаў долараў. 1,5 мільярда долараў гэта мала, гэта недзе там, калі браць ВУП 60 мільярдаў долараў, гэта до 3% ВУПу, гэта ўсё нармалёва. Тым больш, калі мы паглядзім на палажыцельнае сальда гандлю паслугамі, у нас будзе плюс. І гэта тое, што з'яўляецца наступствам незвычайна добрага попыту на тавары традыцыйнага беларускага экспарту. Паводле Белстату, значны рост экспарту з Беларусі заўважны і ў тыя краіны, што ініцыявалі санкцыі супраць беларускага рэжыму, і ў нашыя еўрапейскія краіны-суседкі. А ў Нідерланды экспарт павялічыўся ў 5 разоў, ці больш як на 400%. Але ў гэтых лічбах няма нічога незвычайнага, лічыць эканаміст Лео Марголін, бо еўрапейскія краіны купляюць у Беларусі нафтапрадукты. Мы просто тут выконваем ролю нейкага пасярэдніка паміж Расіяй і гэтымі краінамі. Калі б Расія не давала нам больш танную сыравіну, то і тут бы мы пацярпелі б фіаска. Экспартуе ў Еўропу Беларусь апроч прадуктаў нафтаперапрацоўкі, тавары хімічнай прамысловасці, у тым ліку ўгнаенні, прадукты дрэва і металаапрацоўкі. Усход жа чакае ад нашай краіны толькі прадукцыі сельскай гаспадаркі ды некаторых галінаў машынабудавання. Але канкурэнтаздольнасць беларускіх тавараў там пастаянна зніжаецца. Шмат якія заходнія прадпрыемствы і ўсходнія будуюць на расійскай тэрыторыі свае прадпрыемствы, і гэта значна атрымоўваецца значна лепш па якасці і не даражэй, чым беларускія тавары. Слабую канкурэнцыю ўтварае і беларуская сельская гаспадарка, якой не стае інвестыцыяў. Але і рост гандлю з захадам не вынік адмысловай эканамічнай палітыкі Беларусі, падкрэслівае Ярослав Романчук. Калі, напрыклад, Лукашенко бачыць на гэтай лічбы, ён думае, што это ўсё рэал-палітыкі, як бы там не казалі, што бы там не грукалі палякі, Брюссель альбо Бон, але тавары працягваюць купляцца. Ну і ён кажа, па сутнасці, ён упэўнены ў тым, што гэта такая вось палітыка двайных стандартаў. Калі адно справа, што робяць палітыкі, а другое справа, што робяць бізнесоўцы. З новага году пачнуць дзеяць санкцыі, могуць змяніцца кошты і попыт на беларускія тавары ў Еўропе. І сітуацыя ў замежным гандлі ды ў эканоміцы нашай краіны, якая не мае мэтанакіраванай прамысловай палітыкі, можа таксама радыкальна змяніцца, адзначаюць эканамісты. Ірына Дарафейчук, Белсат. Чарговы раз затрымлівалі берасцейскую актывістку Алену Гнаук. Каля 7 раніцы 64-гадовая спадарня Алена напісала знаёмым, што яе забіраюць у РУВАС. Пасля гэтага перастала выходзіць на сувязь. Увечары жанчыну адпусцілі, і сёння ж стала вядома пра затрыманне вядомага віцебскага апазіцыянера Барыса Хамайды.
Іншыя прыклады пераследу за перакананні у аглядзе Марыны Яновіч. Заснавальніка Сымбальбай Паўла Белавуса асудзілі на 15 дзён за распаўсюд інфармацыйнай прадукцыі, што змяшчае заклікі да экстрэмісцкай дзейнасці альбо прапагандуе такую дзейнасць. Учора Паўла не вызвалілі пасля заканчэння тэрміну затрымання. Яго зноў павезлі на Акрэсціна. Затрымалі Белавуса за тое, што ён перасылаў праз Белпошту кнігу «Беларуская нацыянальная ідэя», якую ўлады прызналі экстрэмісцкай. Тым часам у Менскім гарадскім судзе працягваецца разгляд справы палітзняволенай Вольгі Залатар. Яе затрымалі ў сакавіку і абвінавацілі ў стварэнні экстрэмісцкага фарміравання, а таксама ў арганізацыі грубых парушэнняў грамадскага парадку. Вольга, маці 5 дзяцей, сцвярджае, што яе катавалі, прымушалі сведчыць супраць сябе, змяшчалі ў псіхіятрычную лякарню. Цяпер Вользе Залатар пагражае да 7 гадоў пазбаўлення волі. А напярэдадні ў горадні судзілі міжнароднага сакратара беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі Валянціна Аскірку. Затрымалі яго на працы. Ён вёў урок у адной з гарадзенскіх школаў. Раней Валянціна звольнілі з універсітэту імя Янкі Купалы. І вось цяпер Аскірку арыштавалі на 10 дзён, нібыта за парушэнне парадку правядзення масавых мерапрыемстваў. 50-гадовая мянчанка Марына Снытко пайшла пад суд за тое, што раней у сацыяльнай сетцы пакінула не дужа добразычлівы каментар пра бабруйскага міліцыянта Комара. Пацярпелы ацаніў свае маральныя пакуты ў 1000 рублёў, а суддзя Ачалава дадала Марыне Снытко яшчэ 3 гады так званай хатняй хіміі. Агулам міліцыянт Комар падаў у суд каля 150 падобных заяваў. Марына Яновіч, Белсат. Верховны суд зліквідаваў грамадска-палітычную арганізацыю «Рух за свабоду». Падставаю для ліквідацыі нібыта сталі 2 папярэджання ад Міністэрства юстыцыі, вынесеныя арганізацыяй цягам года. Паводле старшыні руху Юрася Губарэвіча, гэта комплексная атака і на дэмакратычную арганізацыю, і таксама на яе сябраў. Мы разумеем, что при сегодняшнем режиме обновления легального статуса немагчыма и при захаванні той ситуации, якая есть в Беларуси, бо она не прадугледжвае месца для легалізацыі структур грамадзянскай супольнасці, якія маюць незалежную пазіцыю. Аднак, тым не менш, мы будзем імкнуцца да аднаўлення легальнага статуса ўжо ў новай Беларусі. Сёлета ў ліпені ў цэнтральным офісе «Руху за свабоду» прайшоў ператрус. Памяшканне адпечаталі, дзейнасць арганізацыі прыпынілі і заблакавалі банкаўскі рахунак. На працягу 15 гадоў свайго існавання «Рух за свабоду» дабіваўся, каб выбары ў Беларусі былі сумленныя і адкрытыя. Сябры арганізацыі самі ўдзельнічалі як у прэзідэнцкіх, так і ў парламенцкіх выбарах. Ладзілі грамадска-палітычныя кампаніі. Сярод актывістаў руху некаторыя цяпер у турмах і прызнаныя палітвязнямі. У Новай Беларусі актывісты руху збіраюцца зарэгістравацца ўжо ў формаце палітычныя партыі. Зліквідавалі нелегальную фабрыку цыгарэтаў, якая дзеяла ў польскім Любліне. Затрымалі 11 чалавек, з іх 9 грамадзянаў Беларусі. Падчас ператрусу, акрамя абсталявання, прызначанага для тытунёвай творчасці, знайшлі больш за 5,5 мільёнаў ужо вырабленых цыгарэтаў і падрыхтаваныя для вытворчасці амаль 8 тонаў тытуню. Таксама знайшлі больш за 360 тысяч долараў США наяўнымі. Затрыманым пагражае да 5 гадоў калоніі. Інфармацыйная кампанія «Белапан» святкуе 30-годдзе. Агенцтва было крыніцу інфармацыі для іншых СМІ. Вынаходнікам новых медыаінструментаў, пачынальнікам інфаграфікі ў айчынных інтэрнэт-выданнях. Працу «Белапану» нярэдка называлі ўзорам журналістыкі. Пра смелую ідэю і змагання за права працаваць у Беларусі Юлія Лабанова. Журналісты ведаюць «Белапан» як крыніцу дакладнай і аператыўнай інфармацыі. Чытачы, бадай у сувязі з першай інтэрнэт-газетай «Беларускія новасці» з актуальнымі навінамі, аналітыкай і аўтарскімі калонкамі. За 30 гадоў «Белапан» стаў найбуйнейшым незалежным інфармагенцтвам, якое стварыла сапраўдную канкурэнцыю дзяржаўнай белце. Былі няроўныя ўмовы. У іх быў доступ да людзей, які валодаюць інфармацыяй, а «Белапану» прыходзілася прабівацца праз эту сцену, якую стварылі чыноўнікі. І прыходзілася наладжваць добрыя стасункі з некаторымі з іх, каб раздабыць нейкую інфармацыю
атрымаць там пацверджанне ці абвяржэнне. З распадам Савецкага Саюзу незалежная Беларусь патрабавала ўласнай службы навінаў. Ідэя стварыць інфармацыйнае агенцтва з'явілася ў журналіста Алеся Ліпая. Все пачыналася з таго, што Белапан развозіў свае інфармацыйныя паведамленні па рэдакцыях 30 гадоў таму. Потым з'явіўся факс, і інфармацыйныя паведамленні рассылаліся па факсе, потым эпоха сайтаў і стужкі навінаў, дзе падпісчыкі маглі атрымліваць інфармацыю. Доўгія гады Алесь Ліпай узначальваў Белапан, заспеў часы блакавання інтэрнэт-рэсурсаў агенцтва, аднак не перажыў ператрусаў, затрыманняў калегаў паводле так званай справы Белты, де заведзеная на яго самога справы за нібыта ўхіленне ад дня выплаты падаткаў. Сэрца хворага на анкалогію Алеся Ліпая спынілася ў жніўні 2018-го. Мы заўсёды разам адзначалі там розныя святы, там 8 сакавіка, там дзень нараджэння Белапан, збіраліся ўсе разам, святкавалі, казалі там розныя словы. Ну, это было такое прыемна. То бок такая атмасфера, яна была комфортная, вельмі створаная у калектыве. У дзень юбілею навіны BY і Белапан не публікавалі ніводныя навіны. Такую пазіцыю інфармацыйнае агенцтва прыняло пасля таго, як тыдзень таму КДБ прызнала яго экстрэмісцкім фармаваннем. А напярэдадні дырэктарцы агенцтва Ірыне Леўшынай і былому кіраўніку Дмітрію Наважылаву выставілі абвінавачанне стварэнні экстрэмісцкага фармавання. Ірына Леўшына нават з-за кратаў дасылае калегам натхняльныя радкі. Зараз мяне панясе пра гістарычныя часы, у якія мы жывём, але я сапраўды так лічу. Ты не ўяўляеш, колькі тут цікавага матэрыялу, якія гісторыі. Успрымаю гэты адрэзак свайго жыцця як працяг працы. Журналіст змяняе прафесію. Ірына Леўшына і Дмітрый Наважылаў зняволеныя ў менскім СІЗА са жніўня. Рэжым не знайшоў нават фармальныя прычыны, каб пазбавіць агенцтва рэгістрацыі, аднак здолеў часова спыніць выпуск навінаў. Ціск і вымушаную рэлакацыю зазнаюць таксама іншыя незалежныя медыі. За кратамі працягваюць заставацца 29 беларускіх журналістаў. Зараз в Беларусі практычна немагчыма зайсці ні на адзін сайт недзяржаўнага выдання беларускага. З другога боку, аўдыторыя працягвае сачыць за навінамі ў тэлеграме і працягвае дзяліцца інфармацыяй з медыа. То есть, калі нешта адбываецца, рэдакцыі маюць магчымасць звярнуцца да сваёй аўдыторыі, попросить, дашліце нам інфармацыю, дашліце фото, відэа. Верыць у тое, што Белапан працягне жыць і рэдакцыя агенцтва, бо ў любыя часы ёсць патрэба ў праўдзівай і аператыўнай інфармацыі для журналістаў і чытачоў. Юлія Лабанова, Белсат. Чалавек, які сфармаваў густ цэлага пакалення, сёння ў Мінску развіталіся з аўтарам і нязменным вядоўцам праграмы «Ведзьмо, не ведзьмо» Сергеем Філімонавым. «Ведзьмо, не ведзьмо» з'явілася на беларускім тэлебачанні ў 1992 годзе. У непаўторным стылі распавядала пра сусветны шоу-бізнес, навінкі кіно, музыкі. Шмат гадоў праграма выходзіла і на Белсаце. Больше информации на нашем сайте и у социальных сетках Белсату. Далее традиционная пятничная программа з Дмитра Мицкевича без аккредитации. Новое выдание «Объективу» теперь уже у понедельник. Мы развітваемся з вами. Теперь всего найлепшего.